19 верасня. Гэты дзень лічыцца датай заснавання Куцеенскага манастыра. Праўда, дата гэта не зусім адназначная, як і дзейнасць манахаў у розныя гады. Спачатку пра неадназначнасць даты 19 верасня. Гэта дата, якую вызначаюць днём заснавання манастыра сама руская праваслаўная царква. Звязана гэта з тым, што ў гэты дзень у 1623 годзе шляхціч Богдан Стэткевіч даў грошай на заснаванне манастыра і будаўніцтва цэркваў на сваёй зямлі на сутоку Дняпра і Куцеенкі. Але іншай датай можна лічыць 19 траўня 1620 года. У гэты дзень патрыярх Іерусалімскі Феафан даў сваё благословенне на стварэнне манастыра. І мне падаецца, што гэта дата была больш лагічнай, але няхай самі праваслаўныя вернікі і вызначаюць свае даты. Што да неадназначнасці дзеянняў монахаў, то яны нерэдка станавіліся для сваёй краіны калабарантамі. Напрыклад, у 1654 годзе падчас вайны, якую пазней празвалі патопам, менавіта монахі Куцеенскага манастыра ўгаварылі жыхароў Копассі здаць горад расійскім войскам без бою. За што потым і паплаціліся. На наступны год расейцы разрабавалі манастыр і вывезлі знакамітую друкарню разам з некаторымі монахамі. Менавіта на гэтым абсталяванні друкарні Сімеён Полацкі і створыць у Маскве першую ў іх друкарню. Праўда, давайте агаварымся, скажам шчыра, што абарона дзяржавы была тады так арганізавана кепска, што многія гарады здаваліся без бою і без уплыву усялякіх монахаў ды іншых калабарантаў. Падчас паўночнай вайны куцеенскія монахі таксама глядзелі ў рот акупантам. Але давайте паспрабую іх апраўдаць. Ні ў 17, ні ў 18 стагоддзях яшчэ не было нацыяў і не было патрыятызма ў нашым сённяшнім уяўленні. Людзі асацыявалі сябе больш з рэлігійнымі канфесіямі, чым з дзяржавай, чым з нацыяй, чым з культурай. Таму наўрад ці самі монахі лічылі сябе здраднікамі. Пры ўсім гэтым негатыве, тым не менш Куцеенскі манастыр важны для аршаншчыны з пункту гледжання культуры. Тут створана адна з першых друкарняў у краіне. Тут выдадзены першы ў свеце буквар. Насамрэч, гэта проста прыгожая легенда, але непраўдзівая, но буквар быў выдадзены. Сёння вядомы толькі адзін захаваны асобнік буквара, хаця выдаваўся ён тысячнымі накладамі. У Оршы ёсць свая факсімільная якасная копія таго буквара. Ну і, канешне, архітэктура. Комплекс Куцеенскага манастыра – гэта самыя старыя будынкі, якія захаваліся ў нашым горадзе. А яшчэ тут існавала падземная царква ў васкрашэнне праведнага Лазара. Яе на некаторы час згубяць, а ў 20 стагоддзі ажно двойчы знойдуць ды даследуюць. Да, гэта царква такая загадкавая, што ў першай палове стагоддзя яе знойдуць, а потым за расстрэлаў краязнаўцаў за Другой сусветнай вайны згубяць зноў. Потым зноў знойдуць у 80-е гады. Ну і, канешне ж, тут ёсць легенды пра падземныя хады. Куды ж без іх? Хутчэй за ўсё легенды пра падземныя хады – гэта легенды. Хаця гэтая тэма вельмі мала даследавалася. Хацелася б верыць, што яны сапраўды былі, і менавіта ў такіх маштабах, як апісваюць легенды. А яшчэ тут ёсць аршанская ікона Божай Маці, якая і сёння вельмі аўтарытэтная. Да, гаворачы пра Куцеенскі манастыр, мы гаворым пра той, які сёння знаходіцца там жа, на сутоку Куцеенкі і Дняпра. А быў яшчэ жаночы Куцеенскі манастыр на месцы сённяшняй 20-й школы. Куцеенскі мужчынскі манастыр некалькі разоў рабавалі расейцы, але не толькі яны. У 1812 годзе пры адступленні яго разрабавалі французы. Ды так надзейна разрабавалі, што болей ён не аднавіў свой уплыў, а пры камуністах і ўвогуле быў зачынены. Дарэчы, манастыр стаў яшчэ і пачаткам грамадскай дзейнасці ў Оршы. Арганізацыя «Повязь» у канцы 80-х узнікла з валанцёраў, якія дапамагалі рэстаўраваць захаваўшуюся святадухаўскую царкву манастыра. А з «Повязі» з цягам часу вырасла і мясцовая суполка БНФ Беларускага народнага фронту. Ну а яшчэ Куцеенскаму манастыру належала ўрочышча Дубкі. Гэта па левым беразе Дняпра вышэй Кацюшы, можна сказаць, за царскім селом. І от там сапраўды былі падзямеллі. У пачатку 20-го стагоддзя там выпадкова знайшлі пячоры. Па выніках даследаванняў гэтых пячораў тады была зроблена выснова, што ў пячоры сыходзілі куцеенскія монахі-пустэльнікі. Знайшлі гэтыя пячоры вельмі арыгінальным чынам. Школьнікі адной з аршанскіх школаў пайшлі туды на краязнаўчую экскурсію. Адзін з іх пачаў спрачацца з іншымі і сказаў: «Ды каб не праваліцца, калі я хлушу». І тут жа праваліўся ў пячору. Так іх і знайшлі. Сёння пячоры засыпаныя. Многае тое, што было ў Куцеенцы, знішчана альбо вывезена. Але
Беларусь перажывала свае эпохі рэнесансу. І вельмі спадзяюся, што мы і зараз дзесьці ў пачатку новай эпохі адраджэння.